стравы. Нас з табою Бог вядзе, нас з табою Бог вядзе. Дожджык ці спякота, у нас адна работа. Да сёмага поту славіць песняю. Крахмаленыя аблокі, заход ружава-шокі, прыстанак ля дарогі, і нібыта ў раю. адчуеш пах смачнай стравы, хлеба чорнага мякіш, вакол духмяныя травы. Ну ніяк не усядзіш і ля кастра